Песня композитора Эдуарда Ханка на стихи Геннадия Буравкина «Завируха. Метелица». Ён быў самым вядомым Александром Рыгоровичам да з'яўлення Лукашэнкі. У яго жыцці было і каханне, і алкаголь з наркотыкамі, і нават зняволенне. У нашым відэа мы раскажам гісторыю спевака Александра Тихановича і адкажам на пытанні, як ён сустрэў Ядвігу Паплаўскую, як ствараў беларускую фабрыку зорак і што за скандал здарыўся ўжо пасля яго смерці. Александр Тиханович нарадзіўся 13 ліпеня 1952 года ў Мінску. У бацькі вайскоўца і маці, якая працавала кантралёркай на рынку, часу на сына не хапала. Таму да 7 гадоў яго гадавала пажылая нянька. Пенсіянерка так прыкіпела да малога, што праз некаторы час адмовілася ад заробка і дапамагала абсалютна бясплатна. Жанчына была вельмі набожнай, вадзіла хлопчыка ў храм і пазнаёміла з Бібліяй. Таксама з ёй звязаная адна цікавая гісторыя, якая здарылася падчас адной з прагулак побач з оперным тэатрам. Ну, это был, наверное, 57-8 год, мне было 4-5 лет, не знаю. И, значит, я это очень ярко помню, потому что мне было машины какие-то такие красивые, блестящие. А ты был такой хорошенький, усатый мальчик, 5-летний. Я был рядом с бабушкой, и вдруг, значит, из этих машин вышли люди в каракулях, шапках, это была осень, да, с воротниками. И я откинул, вырвался у бабушки, подбежал, и к нам усатый дядька стоял какой-то, он меня взял на руки, тут нас фотографировать начали. И потом оказалось, что это к нам приезжал король Афганистана Мохаммед Захир Шах. И вот он меня взял, представляешь, вот такая вот история. Это невероятно. Да, это я тебе первый рассказываю. И бабушка, значит, она была такая растерянная, я помню, и только просила: отдайте его мне, я помню. У другім класе Саша Тиханович заўважыў, што дзеці, якія займаліся ў духавым аркестры, маглі не хадзіць на урокі. І так хлопчык пачаў граць на тубе. Аднойчы школьнікаў нават зацягнулі граць на пахаванні, і малы прынёс дадому свой першы заробак – 3 савецкія рублі. Жывучы ў Асмолаўцы, Тиханович часта назіраў за курсантамі сувораўскай вучэльні, якія маршыравалі ў прыгожай форме, і марыў стаць адным з іх. Гэта здзейснілася праз некалькі гадоў. У Сувораўскай працягнуліся музычныя прыгоды хлопца, на гэты раз на кантрабасе. Праз удзел у музычнай самадзейнасці выкладчыкі заплюшчвалі вочы на праблемы Тихановича з вучобай, асабліва з дакладнымі навукамі. Па начах сувораўцы цішком слухалі заходнія радыёстанцыі, і пасля таго, як Александр Тиханович пачуў Бітлз, ён зразумеў, што хоча граць не на сваім грувацкім інструменце, а на бас-гітары. На самаробны бас збіралі грошы ўсёй вучэльняй, каб Тиханович мог выступаць на танцах. У 1967 у сталіцу БССР прыехаў польскі ансамбль «Чырвоныя гітары». Саўдэпаўскі аналаг бітлоў зрабіў магутнае ўражанне на сувораўца. Я пришел во дворец спорта, и я увидел, как 5 человек, их тогда было 5 человек с клавишными инструментами, вдруг поставили на уши этот громадный дворец спорта, весь зал встал, орал, и я вместе с ними, я не понял, что произошло, но я понял, что это настоящая музыка, которая может взбудоражить сердце. Пасля гэтага Тиханович сабраў свой першы гурт пад назвай «Факіры», які перапяваў папулярныя замежныя і савецкія хіты. Хлопец уцякаў з вучэльні, пераапранаўся ў цывільнае і выступаў на танцпляцоўках. Адна з такіх самаволак Тихановича скончылася непрыемнасцямі. Знаете, что такое выборы вообще? Армия голосовала тоже вся, правда? И каждый из нас должен был тоже, как гражданин, которому исполнилось 16 лет, опустить свой бюллетень. И в этот день это было воскресенье, как правило. У нас были танцы, я забыл это сделать. Приехал на 4-й кирпичный, играю, где-то без 15-11 заходят 2 солдата, и офицер несет урну, понимаешь? И мне говорят: ну-ка быстро проголосуй. Я проголосовал, меня тут же сняли оттуда, переодели и забрали меня и повезли в Суворовское училище. После этого, то есть понятно, что я убежал в самоволку, не проголосовал.
Ну и, естественно, сделали выводы, меня взяли, отчислили. За курсанта, чыёй папулярнасці зайздросцілі многія сувораўцы і якога не вельмі любілі педагогі, не было каму заступіцца. З іншага боку, цяпер можна было прысвячаць увесь час музыцы, тым больш, што яна пачала прыносіць неблагія грошы. Але неўзабаве Ціхановічу прыйшла позва ў армію, і ён 2 гады граў у аркестры штаба вайсковай акругі. Пасля дэмбеля ён працаўладкаваўся ў філармонію, дзе якраз шукалі басіста ў эксперыментальны гурт «Мінск». Той граў джаз-рок, і ў яго склад уваходзілі будучыя зоркі – Валерый Дайнека і Васіль Раінчык. Мінск ездзіў з гастролямі па Беларусі, і аднойчы пасля канцэрта недзе на Берасцейшчыне на музыкантаў напісалі данос. Маўляў, іграюць варожую музыку, чужую для камуністычнага грамадства, і Мінск разагналі. Аляксандру Ціхановічу прапанавалі месца ў калектыве славутага спевака Віктара Вуячыча, але ён абраў ансамбль «Верасы», дзе грала дзяўчына, якая яму даўно падабалася. Яе звалі Ядвіга Паплаўская. Верасы стварылі ў пачатку 70-х у процівагу песнярам. Тыя былі каларытнымі маладзёнамі з вусамі, а тут прыгожыя дзяўчаты. Але першаснай канцэпцыі хапіла ненадоўга. Удзельніцам дзеля раўнівых мужоў даводзілася ахвяраваць музычнай кар'ерай, таму ў філармоніі вырашылі разбавіць верасы і мужчынамі. Так у вакальна-інструментальным ансамблі апынуўся бас-гітарыст Аляксандр Ціхановіч. Але мала хто ведае, што да прыходу ў ансамбль у яго былі адносіны з іншай музыканткай верасоў – Таісіяй Тлехуч. Он знал, что я очень люблю вот ромашки и вообще такие вот, естественно, полевые цветы. Он старался их где-то раздобывал и всегда приносил. Існуе меркаванне, што праз гэтыя адносіны Ціхановіч хацеў падабрацца да Паплаўскай, але тая халодна ўспрымала ўвагу кавалера. Яго раман з Тлехуч працягнуўся паўгода. Пасля яна выйшла замуж за іншага, змяніла прозвішча і перад нараджэннем дачкі сышла з верасоў. Аляксандр Ціхановіч доўга дабіваўся рукі і сэрца Ядвігі Паплаўскай. Дзяўчына была з сур'ёзнай сям'і. Яе бацькам быў адзін са стваральнікаў беларускага народнага хора Канстанцін Паплаўскі. Ядвіга ўспрымала працу ў верасах вельмі прафесійна і не гарэла жаданнем псаваць музычную кар'еру хуткім шлюбам. У Ціхановіча заняло некалькі гадоў, каб канчаткова выклікаць яе прыхільнасць. Давялося выканаць і некалькі умоў – скончыць кансерваторыю і кінуць лаяцца матам. Таксама дапамог адзін шчаслівы выпадак. Начались какие-то гастроли. Ну и, знаете, в автобусе же я подсел к ней, подставил свое плечо. А мне так спать хотелось. И я не заметила, как и все, и на его плече. И как-то так мне тепло, и так уютно, хорошо. Просто на следующий день сказали у Тихановича и Поплавской роман. И вся филармония начала об этом говорить. Но они начали говорить, я думаю, ну слава богу, а что нам скрывать теперь? Пара распісалася ў лістападзе 1976 года. Цікава, што пасля традыцыйнага пытання, ці згодная вы стаць жонкай, нявеста доўга маўчала і думала, бо ёй усё яшчэ шмат што не падабалася ў сваім жаніху. И я так подумала, если что, ой, ну так развестись ведь можно. Молчок такой. Я на нее даже не смотрю, потому что сзади родители стоят, все гости, думаю, все. И вдруг такой гром среди ясного неба. Да. Все. Ціхановіч і Паплаўская на момант шлюбу ўжо былі зоркамі. Верасы сталі лаўрэатамі ўсесаюзнага конкурсу эстрады, дзе падзялілі 3-ю прэмію разам з маладой Алай Пугачовай. Пасля гэтага пра беларускі ансамбль даведалася ўся вялікая краіна, і пачаліся бясконцыя здымкі, канцэрты ды гастролі. Дарэчы, спачатку перад тэлевізійнымі выступамі Аляксандра Ціхановіча прымушалі галіць вусы, але пасля поспеху верасоў знакаміты вобраз музыканта назаўсёды застаўся з ім, а яго дуэт з жонкай часам называлі проста «вусы ды акуляры». Кажуць, што беларускі ансамбль вельмі любіў генеральны сакратар КПСС Леонід Брэжнеў. Асабліва яму падабалася песня «Малінаўка». Прошу тебя, час розовый, напой тихонь ко мне, как дорог край березовый, малиновой заре.
увогуле, галоўны хіт у верасоў з'явіўся выпадкова. У 1979 яны пісалі вінілавую пласцінку, для якой быў патрэбны дакладны хранаметраж. Не хапала 2,5 хвілін, і музыкантам прапанавалі дапісаць яшчэ штосьці. Яны згадалі пра вясёлую песню са свістулькай, якую напісаў Эдуард Ханок. Прычым саліраваць пагадзіўся толькі Ціхановіч, астатнія лічылі кампазіцыю занадта прымітыўнай. Запісалі і забылі, але «Малінаўка» так запала ў душу савецкаму слухачу, што часам верасам яе даводзілася выконваць на біс па 10 разоў за канцэрт. Нягледзячы на тое, што ў іх рэпертуары было нямала шлягераў, «Завіруха», «Я у бабушкі жыву» і шмат іншых. Па застойных мерках музыканты ансамбля мелі ўсё – паездкі за мяжу, імпартную апаратуру, грошы і любоў слухачоў па ўсім СССР. Але часам нават такі статус не мог выратаваць ад бязлітаснай савецкай цэнзуры. Прычым гэта зусім не абавязкова было звязана з музыкай. Мы с ней снялись в «Голубом огоньке» в новогоднем. Смотрим эфир, нету песни. Я в расстроенных чувствах набираю музыкального редактора, она говорит: представляешь, Саша, в последнюю секунду Лапин устроил просмотр перед выходом в эфир. И увидел, за вами бликнула шестиконечная звезда. Взяли, вырезали. На піку кар'еры у Ціхановіча і Паплаўскай нарадзілася дачка Настасія, якую з маленства бралі з сабой на канцэрты. Здавалася б, жыццё склалася, аднак у славы быў і другі бок медаля. Па версіі, якая шмакроць гуляе ў розных медыа, мастацкі кіраўнік верасоў Васіль Раінчык прыраўнаваў свайго харызматычнага музыканта і палічыў, што той меціць на яго месца. Скончылася ўсё з атрыманнем Ціхановіча ў снежні 1985 года па вельмі сур'ёзным абвінавачванні. У канцэртным касцюме знайшлі пакет з марыхуанай. Сашу предупреждали, что за тобой следят, а он не понял, а что за мной там следить. И где-то через неделю вдруг исчез. Стало понятно, что он, как там сезон называется, или там где-то вот там. Ему знаете, что вменяли? Что он из Минска возил траву в Среднюю Азию и там продавал. Значит, репетиция, второй день. Все закончилось, я ухожу, и тут в спину мне Вася: запомни, только я могу его или спасти, или уничтожить. Я набралась сил, повернулась, говорю: Вася, спаси его, пожалуйста. Шакаваны Ціхановіч у той жа вечар вярнуўся дадому. Ён згадаваў, што следчыя маральна ціснулі і прапанавалі ўгоду – прызнаць віну і адсядзець пару гадоў. У іншым выпадку пагражалі ў 3-4 разы большым тэрмінам. Але ж артыст адмовіўся, а на судзе высветлілася, што касцюм, у якім знайшлі наркотыкі, Ціхановічу не належаў. Справа развалілася, але пасля скандалу ён больш не змог заставацца ў верасах. За мужам сышла і Ядвіга Паплаўская. У пазнейшых інтэрв'ю Александр Ціхановіч не любіў згадваць гэтую гісторыю і толькі казаў, што даўно дараваў усім крыўдзіцелям. На юбілейных канцэртах ён і жонка выступалі разам з Раінчыкам, быццам у старыя добрыя часы. Пара, якая яшчэ учора была зоркамі ў вялікай краіне, раптам засталася без працы і без грошай. Александру Ціхановічу нават давялося прадаць сваю любімую бас-гітару. Куриные яйца во всем своем разнообразии, со всякими сочетаниями. То есть я там вместе с Сашкой такие блюда делали из этих яиц. То есть, когда вот даже не было за что поесть, выручал вот этот маленький такой способ. Праз год сям'і дапамог Міхаіл Фінберг, які ўзяў абодвух артыстаў у свой новаствораны эстрадны аркестр. А ў 1988-м Ціхановіч і Паплаўская па прыкладзе Аллы Пугачовай стварылі свой уласны тэатр песні. Цяпер яны выступалі дуэтам, назву якому даў іх новы хіт. Какой счастливый случай, какой счастливый случай, такое может с каждым вполне произойти. Случайный мой попутчик, случайный мой попутчик, а мне с ним оказалось надолго по пути. Ціхановіч ды Паплаўская зноў вярнуліся на тэлеэкраны і вялікую сцэну. У сольнага плавання былі і свае плюсы. Больш не было ніякіх тарыфных ставак артыстаў філармоніі і ўсе грошы ад канцэртаў ішлі ў сямейны бюджэт. Гурт «Шчаслівы выпадак» першым у Беларусі стаў здымаць кліпы і дазваляў сабе музычныя эксперыменты. Напрыклад, спяваў на французскай мове. J'aurais plus de la force après une
Другая хваля славы схлынула разам з развалам Савецкага Саюза. На эстрадзе з'явіліся новыя правілы. Каб цябе паказалі па тэлевізары, трэба было плаціць. Некалі саюзныя рэспублікі раптам сталі замежам. Канцэртаў стала менш, а вялікія перапынкі паміж імі Александр Тиханович пачаў заліваць алкаголем. У адзін момант ён проста зразумеў, што губляе сваё жыццё. На одном мероприятии, я не помню, приехали мы куда-то, то ли в Калининград, то ли в какой-то другой город. Были, кстати, артисты белорусской эстрады, и я насобирался до такой степени, что Ядя вышла одна на сцену. Я вышел и не помню, что там происходило. Потом мне рассказали, что я просто... Никакой был, меня просто взяли и убрали со сцены. Я не помню просто этого момента. У інтэрв'ю артыст расказваў, што аднойчы ўва сне да яго прыйшла тая самая нянечка з дзяцінства. На наступны дзень Тиханович пайшоў у Святадухаў сабор у цэнтры Мінска і пасля гэтага кінуў піць. За сваё выратаванне ён дзякаваў Богу, а таксама жонцы Ядвізе, якую называў сваім ангелам, што дараваў яму усе яго грахі. У выніку у рэлігію спявак пагрузіўся з галавою і нават частку ганарараў пачаў аддаваць у царкву. В семье Тихановичей принято молиться перед едой, а также перед поездкой на автомобиле. Ветры святой Отца и Сына Святого Духа, ныне присно и во веки веков. Аминь. Благослови, Господи, и доведи до счастливого конца в этом моем путешествии. Поехали. Тэатр песні Тихановича і Паплаўскай у 90-е стаў прадзюсарскім цэнтрам. Праз яго прайшлі Александр Саладуха, Інна Афанасьева і нават гурт Ляпіс-Трубяцкі. Александр Тиханович арганізаваў маладым рокерам першы выступ на БТ, а таксама дапамагаў з выступленнямі. Акрамя таго, ён падтрымліваў панкаў з нейрадзюбеля, дзе граў пляменнік яго жонкі Стас Паплаўскі. У андэграўнднай тусоўцы у Тихановича быў вялізны аўтарытэт. Да ўсяго іншага ён быў адкрытым чалавекам, зусім не забранзавелым для ягонага статусу. Прычым да яго меркавання прыслухоўваліся і на самым версе. Менавіта дзякуючы знакамітай пары у Беларусі з'явіліся квоты на айчынную музыку ў ратацыі радыёстанцый. З 2004 года не менш за 3/4 песень, якія круціліся на FM-хвалях, павінны былі выконвацца мясцовымі артыстамі. Станцыі ішлі на розныя хітрыкі, каб абыходзіць перашкоды. Тым не менш, штучныя абмежаванні стварылі умовы для з'яўлення новых артыстаў. Александр Тиханович гэтаму спрыяў і асабіста. У 2005 годзе на тэлеканале СТБ ён запусціў праект «Зорны дыліжанс», які быў беларускім аналагам расійскай фабрыкі зорак. Нягледзячы на сваю таннасць і сціпласць, ён даў айчыннай музыцы Дмітрыя Калдуна, Ганну Шаркунову, салістку гурту «Айова» Кацярыну Іванчыкаву і спевака Германа, які цяпер імкнецца стаць беларускім шаманам. Праз некаторы час Тихановичу даручылі вельмі адказную місію – арганізацыю нацыянальнага адбору на Еўрабачанне. Для гэтага прыдумалі цэлы праект пад назвай «Еўрафест» з удзелам найлепшых беларускіх прадзюсараў. Усё пачыналася даволі паспяхова. У першы ж год Еўрафеста Дмітрый Калдун заняў 6-е месца ў фінале міжнароднага конкурсу, але з цягам часу адбор ператварыўся ў суцэльны скандал і цырк. У 2012-м яго пераможцам была абвешчаная Алёна Ланская, але высветлілася, што галасаванне сфальсіфікавалі. Умяшацца давялося ажно Александру Лукашенку, і той даручыў адправіць на Еўрабачанне гурт Light Sound. Результаты подтасовали, не знаю зачем, подставили эту девчонку, талантливую певицу. Не знаю, как вы с ней будете разбираться сейчас. И обидели этих ребят, которые фактически оказались по вашим критериям победителями. Еще раз подчеркиваю, вопрос справедливости. Сказали, будет так. Почему сделали наоборот? Пазней у адной з рэклам Тиханович іранічна абыграе тое, чым па выніку стаў яго праект. Не поеду я туда больше. Что я там не видел? Гальман молодые туда едут. Я здесь при чем? Ты, вот ты подал заявку на Евровидение. На той момант народны артыст ужо пакутаваў на цяжкую аўтаімунную хваробу лёгкіх – ідэапатычны альвеаліт. Дактары давалі Тихановичу 3-4 гады, але ён змагаўся ў 2 разы даўжэй.
Да апошняга ён вёў актыўны лад жыцця, ездзіў на гастролі і па магчымасці здымаўся ў розных праектах, хаця было заўважна, што гэта даецца спеваку з вялікімі цяжкасцямі. Я же вылечился, говорить не мог. Честно говоря, слушай, очень благодарен, что ты, в принципе, смог. Я думаю, что... все нормально, ты что, ты говоришь? Па злой іроніі лёсу апошні раз на публіцы Александр Тиханович з'явіўся на ўрачыстым прыёме ў Лукашэнкі з нагоды старога Новага года. Ужо праз 2 тыдні, 28 студзеня 2017 года, яго не стала. Тихановичу было ўсяго 64. З па-сапраўднаму народным артыстам развіталіся ў будынку дзяржаўнай філармоніі, дзе ён працаваў шмат гадоў. Пахавалі Тихановича на ўсходніх могілках у Мінску. Пасля яго смерці здарылася вельмі непрыгожая гісторыя. Эдуард Ханок забараніў Ядвізе Паплаўскай выконваць свае песні, якія былі іх галоўнымі хітамі: «Завіруха», «Малінаўка», «Шчаслівы случай» і іншыя. Кампазітара пакрыўдзіла, што яго імя перасталі згадываць на канцэртах. Видимо, что-то с мозгами случилось. Она не по одной простой вещи. Я тоже человек мягкий. Но когда человека любого можно вывести, когда вы сидите во дворце в республике, 3000 народа, и вы 0. Стоит рояль, звучит, народ поет «Малиновка», а вы вообще никто там. За весь вечер не я у бабушки. Вообще, что бы с вами Борис, случилось? прошу. Если бы у меня было слабое сердце, я бы тоже, наверное, в больницу. Дарья Семенович, но никто... Вы знаете, вот слушая вашу позицию, очень сложно вас понять, потому что это все-таки был вечер прощания с Александром Тихановичем. Паплаўская называла абвінавачванні бязглуздымі, бо яны з мужам заўсёды дзякавалі аўтарам сваіх песен падчас выступленняў. У 2018 годзе, здавалася, канфлікт быў вычарпаны, бо правы на хіты верасоў у Ханка выкупіў прадзюсарскі цэнтр «Спамаш» мільянера Александра Шакуціна і бескаштоўна дазволіў іх выконваць Ядвізе Паплаўскай. Але ж праз некаторы час Ханок усё ж дайшоў да суда і здолеў адсудзіць у артысткі вялікую суму. Цяпер кампазітар расказвае, што тая спрэчка выклікала ў яго анкалогію. Летась Ядвіга Паплаўская адсвяткавала 75-гадовы юбілей. Яна ўсё радзей выходзіць на сцэну, але працягвае многія дабрачынныя праекты, якія пачынала разам з мужам. У гэтым ёй дапамагае і дачка Настасья. Просто так обними ласково, просто так, как во сне, вновь поверь мечте. Не грусти, улыбнись, просто так.